паважаныя чытачы, сёння мне хочацца пазнаёміць вас з кнігай Івана Шамякіна «Трывожнае шчасце». Сапраўды, Іван Пятрович Шамякін – гэта цэлая эпоха не толькі ў беларускай літаратуры, але ва ўсёй нашай гісторыі другой паловы 20-го стагоддзя. У пенталогіі «Трывожнае шчасце» Іван Шамякін на аснове перажытага паказаў лёс цэлага пакалення, якое прайшло праз цяжкія выпрабаванні вайны і ў нялёгкіх пасляваенных умовах аднаўляла родны край. Непаўторнай, шчаслівай і радаснай была перадваенная вясна для фельчара Сашы Траяновай і студэнта Пятра Шапятовіча. Яны сталі мужам і жонкай. А потым Пётр пайшоў у Чырвоную армію, а Саша з грудным дзіцём вымушана была застацца на акупаванай ворагам тэрыторыі. Яна выратавала жыццё блізкага ёй чалавека, настаўніка, камісара партызанскага атрада Лялькевіча, цяжка параненага ў баі. Выдаўшы за свайго мужа, Пятра ў вёсцы не ведалі. Яна вылечыла яго і дапамагла вярнуцца ў строй. У аповесцях «Начныя зарніцы», «Агонь і снег», «Пошукі сустрэчы» аўтар разгортвае карціны усенароднай барацьбы з нямецка-фашысцкімі захопнікамі на фронце і ў тыле ворага. А ў аповесці «Мост» мы сустракаемся з героямі кнігі ўжо ў першую мірную вясну. «Трывожнае шчасце» – гэта своеасаблівы летапіс даваеннай моладзі, якая моментальна пасталела падчас вайны, а пасля павінна была вырашаць пасляваенныя праблемы і даставаць краіну з руін. Кожны раман ці аповесць Івана Шамякіна – гэта новае, свежае слова аб нашай рэчаічнасці, аб нашых праблемах, аб нашых людзях. Гэта раскрыццё маральных глыбінь чалавечых душ, гэта і яго споведзь аб сваіх ідэалах, сваіх надзеях, сваіх радасцях і сваіх болях. Гэта словы яго сябра-драматурга Андрэя Макаёнка. Запрашаем вас наведаць бібліятэкі нашага раёна і прачытаць дадзеную кнігу Івана Шамякіна.